На Олимпиаде некие бракованные медали. Во, поглядите. Нямецкі бронзавы прызёр по біятлоне у змешанай эстафеце Юстус Штрэлаў. Ён святкуе з камандай бронзу, яго медаль просто падае на зямлю. Эй, Олимпиада, што з медалямі? Такі допіс зрабіў біятланіст. Такая ж гісторыя была з фігурысткай Алісай Лю. Тая показала асобна медаль і стужку і дадала, што яе медалю стужка не патрэбна. Гарналыжніца Брызі Джонсон показала журналістам, што мацаванне, якое мусіць злучаць стужку з яе залатым медалём, просто развалілася. Медаль адназначна цяжкі, цяжэй, чым я чакала. Магчыма, таму і зламаўся. Ён не так і моцна зламаны. Ну што, чакаем гневны сюжэт на БТ. Пра тое, што алімпійскі рух настолькі знішчаны, што медалі просто не хочуць заставацца на шыях еўрапейцаў і амерыканцаў і адрываюцца ад стужак і коцяцца ў бок, напэўна, беларускай мяжы. Дарэчы, думаю, Александр Ціханаў асабіста сачыць за абстаноўкай і ўжо направіў сотню сваіх медалёў на пазаштатны рамонт ІТА. Лепш перастрахавацца. Ну і калі пра медалі. На рэсурсе Трыбуна Бай можаце сачыць за тым, хто там у парадку на гульнях. Зараз дамінуе Нарвегія, гаспадары Алімпіяды італьянцы пакуль на 4-м радку. Калі сачыце за гульнямі з дадаткам Трыбуны, гэта будзе рабіць значна прасцей.